Мяне завуць Радзівіл Насця, я вучуся ў 8 А класе сярэдняй школы нумар 3 горада Крупкі, Мінскай вобласці. Я буду чытаць верш Григора Барадуліна «Трэба дома бываць часцей». Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою не чарствець, каб не страціць святое штосьці, не забыць, як падвялая ер на памытай падлозе пахне, як у студню цыбатая сфер запускае руку да пахі, не забыць сцежкі той, што цябе на дарогу выводзіла з дому, што ў хаце там быў рубель, у цане і па курсу старому. Не забыць, як марозам злым клямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохан свежага хлеба пахуча. Не забыць, як завуць суседа, не забыць, як п'е пад дзень за вясёлым сталом беседа. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці.